Артыкул Вадзіма Доўнара. Чытае Іван Тамашевіч. Днямі Кіеў наведаў сумна вядомы Юрый Воскресенскі. Быў супрацоўнік штаба Віктара Бабарыкі, якога чамусьці узурпатар Лукашенка выпусціў з вязніцы. Чалавек, які відавочна пайшоў на супрацу з рэжымам, пазіцыяніруе сябе як канструктыўную апазіцыю, фатаграфуецца на Майдане Незалежнасці. Быццам бы здзекваецца над тымі, хто там коштам сваіх жыццяў ратаваў сваю краіну ад вяртання ў расійскі хлеў, скідаючы узурпатара Януковіча. Апошнім часам, адзначым, ва ўкраіну імкнуцца розныя гатункі тых сілаў, што злілі ў мінулым годзе пратэсту Беларусі пад мантры «У нас не Майдан» і «Не хацім як ва ўкраіне», будуючы свой бізнес на крыві. Нагадаем, напрыклад, што лідар невядома чаго Святлана Ціхановская анансавала сваю сустрэчу з украінскімі уладамі, нават быццам бы жарты прыдумала для прэзідэнта Владзіміра Зеленскага. Сустрэчы гэтай, зафіксаваныя на фота і відэа, пакуль бадай так і не адбылося. Не лічыць жа за такую фота, дзе глава дзяржавы сядзіць ад беларускі за 4 чалавекі і яе сцверджанне, што быццам бы яна перасеклась з ім. Так ці інакш, але на вуліцы Банкавай, як выглядала, вырашылі не пэцкацца дадаткова аб людзей з, мякка кажучы, неадназначнай геапалітычнай арыентацыяй. Гэта стала падставай для інфармацыйных рэсурсаў, падпарадкавальных неверагодным штабам, далучыцца да расійскай кампаніі па дыскрэдытацыі ўкраіны. Між тым, і адмаўляцца ад пашырэння свайго ўплыву на краіну, якая доўгі час ваюе з тымі, з кім у гэтых ціханаўскіх латушак у іх ідэале павінны быць нейтралітэт, апазіцыянеры не збіраліся. Больш за тое, яны хутчэй за ўсё шукаюць ва ўкраіне новую лакацыю для сябе. Пэўна, што ў Літве і Польшы для іх ужо тхне смажаным, улічваючы іх неафіцыйную дзейнасць, пакуль назовем яе так. І вось ужо афіцыйна офіс Святланы Ціханаўскай абвяшчае, што будуе кантакты з Кіевам. Дарадца Святланы Франак Вячорка наведвае украінскую сталіцу і Львоў. Мэр гэтага гораду сустракаецца з Ціханаўскай і абяцае ёй арганізацыю нейкага журналісцкага хабу. Ці трэба казаць, што гэта будуць за журналісты? Амаль адначасова украінскі тэлеведучы і гаспадар патрыятычнага тэлеканалу бярэ з ёй інтэрв'ю, прадстаўляючы яе ў якасці лідара дэмакратычнай апазіцыі. Хаця што там ад лідарства, што ад дэмакратыі, дзе ўжо тыя пратэсты? Адзначым, што пэўныя штабісты і іх журналісты ўжо на месцы ва ўкраіне. Тыя, хто год таму «У нас не Майдан», «Не хацім як ва...» Ну, вы памятаеце, мы ўжо ўзгадвалі. Ну вось вам яшчэ пра існаванне кампаніі па заходу неверагодных ва ўкраіну. Супастаўляйце факты. Журналіст Радыё Свабода. Талент параўноўваць з Франакам нават не спрабуем. Непараўнальна. Віталь ужо ва ўкраіне. Распавядае пра Бабарык ціханаўскіх латушак, як пра непрарасейскіх. Ну просто супадзенне такое. Ага. Да месца тут будзе згадаць і пра тое, што ва ўкраіне зарэгістраваны ўжо рух «Страна для жизни». Відаць, проста брэнд такі папулярны. Угу. Спрабуючы адмыцца ад прарасійскага іміджу, нашы неверагодныя чаго толькі не робяць, ствараючы адпаведны інфармацыйны фон для ўзлому ўкраіны. Краіны, не стамляемся паўтараць, над якой зусім нядаўна яшчэ здзекваліся, якую дагэтуль спрабуюць дыскрэдытаваць. Як там у Франака было? Мы не украінцы, шапказакідальніцтвам не займаемся. Ставім перад сабой рэальныя мэты. Рэальным ім зараз здаецца пусціць пыл у вочы такімі праграмамі, як, напрыклад, марафон «Беларусь не Расія». Безумоўна, самі Ціханаўская, Вячорка, Латушка і гэтак далей у гэтым публічна амаль не ўдзельнічаюць. Гэта справа інфармацыйнага пула. Вы толькі паглядзіце на гэтых патрыётаў. Скарыстайцеся гуглам. Вось вам Тацяна Матартынава па цэнтру. Больш за год таму яна была вядома як шчырая рускаміраўка. Пасля, ужо падчас выбараў, яна ў этэрах казала, маўляў, нікому Беларусь такая не патрэбная. Яшчэ ў сакавіку абвінавачвала нас у тым, што мы выказваемся на кшталт «добры рускі, мёртвы рускі», а на ўсе патрабаванні адказваць фактамі на абвінавачванне попросту баніла. Не трэба казаць, маўляў, разавы эфір, да чаго тут усе гэтыя ціханаўскія латушкі. Ды не, ніякі не разавы. Паглядзіце яе стрымы, на якія прыходзяць усе гэтыя штабісты. Ацаніце якасць гэтых размоў. Згадайце яе маніфесты ў суполцы «Хватит баяцца», пачытайце каментары там. Вось гэта патрыётка? Ці можа намеснік Лябедзькі ў АГП Яраслаў Раманчук? Дык проста згадайце яго выступ у 2010 годзе, дзе ён абвінавачваў сваіх калегаў у штурме дома ўраду, якога насамрэч не было. Сустрэчу яго з узурпатарам згадайце. Ці можа патрыёты-сілавікі, што гадамі працавалі на рэжым?
Рэпрэсіі, нагадаем, пачаліся зусім не ў жніўні 2020. Невядома, навошта ў гэтым усім часам прымаюць удзел вядомыя ўкраінцы. Але ў тым, што прарасійскія дзеячы з беларускай прапіскай імкнуцца атрымаць лакацыю ў чарговай свабоднай краіне, ужо не можа быць аніякіх сумневаў, як і ў тым, што ім ва ўкраіне не месца.